Першая кніга цароў, раздзел 9. І быў адзін чалавек, магутны чалавек з роду Баньяміна на імя Кіс, сын Абіэля, сына Сырора, сына Бехарата, сына Апія, сына Баньяміна. І быў у яго сын імем Саул, прыгожы і сумленны, і не было сярод сыноў Ізраіля лепшага за яго. Ён быў на галаву вышэй за ўвесь народ. А ў Кіса бацькі Саула прапалі асліцы. І сказаў Кіс Саулу сыну свайму: «Вазьмі з сабой аднаго з паслугачоў, устань і ідзі, і шукай асліц». Калі ён прайшоў праз гару Эфраім і праз зямлю Саліс і не знайшоў, пайшлі яны таксама праз зямлю Саалім, і не было іх, але і па зямлі Емі не прайшлі, і ўсё адно не знайшлі. Калі ж прыйшлі яны ў зямлю Суф, сказаў Саул слузе свайму, які быў разам з ім: «Хадзем і вернемся, каб бацька мой, страціўшы асліц, не стаў хвалявацца за нас». Паслугач кажа яму: «У гэтым вось горадзе жыве чалавек Божы, чалавек шаноўны. Усё, што ён кажа, без двухсэнсоўнасці спаўняецца. Дык давай зойдзем туды, можа, ён пакажа нам дарогу ў справе нашай, дзеля якой мы пайшлі». І сказаў Саул слузе свайму: «Вось зойдзем, але што падаруем мы таму чалавеку? Хлеб скончыўся ў торбах нашых, а падарунка не маем, каб маглі прынесці яго чалавеку Божаму. Што ж мы маем?» Паслугач зноў адказаў Саулу і сказаў: «Вось, знайшоў я ў руцэ маёй чвэрць сікля срэбра. Дадзім гэта чалавеку Божаму, а ён дапаможа ў справе нашай». Калісьці ў Ізраілі кожны, хто ішоў параіцца з Богам, так казаў: «Хадземце і пойдзем да таго, хто бачыць». Бо хто сёння называецца прарокам, калісьці называўся тым, хто бачыць. І сказаў Саул слузе свайму: «Добра сказаў ты, давай пойдзем». І пайшлі яны ў горад, у якім жыў чалавек Божы. І калі яны падняліся на ўзвышша, на якім стаяў горад, напаткалі дзяўчат, што выходзілі чэрпаць ваду, і спыталіся ў іх: «Ці тут жыве той, хто бачыць?» Яны, адказваючы, сказалі ім: «Тут, вось перад табой. Паспяшайся цяпер, бо сёння прыйшоў ён у горад, бо сёння народ складае ахвяру на ўзгорку. Калі ўвойдзеце ў горад, адразу ж сустрэнеце яго, перш чым ён пойдзе частавацца на ўзгорак. Бо народ не есць, пакуль ён не прыйдзе. Бо ён дабраслаўляе ахвяру, і тады толькі ядуць запрошаныя. Дык ідзіце, бо зараз жа яго сустрэнеце». І падняліся яны ў горад. І калі ўвайшлі яны ў горад, з'явіўся Самуэль, што ішоў насустрач ім, каб падняцца на ўзгорак. Господ жа аб'явіў Самуэлю на дзень раней перад прыбыццём Саула, кажучы: «Заўтра, у гэтую самую пару, як і зараз, пайшлю да цябе чалавека з зямлі Баньяміна, і ты памажаш яго на цара народа майго Ізраіля. І ён вызваліць народ мой з рук філістынцаў, бо ўзглянуў я на народ мой, бо лямант яго дайшоў да мяне». І калі Самуэль глянуў на Саула, Господ сказаў яму: «Вось той чалавек, пра якога я казаў табе. Ён будзе валадаром над народам маім». Саул жа падышоў да Самуэля ў сярэдзіне брамы і сказаў: «Пакажы мне, прашу, дзе ёсць дом таго, хто бачыць». І Самуэль адказаў Саулу, кажучы: «Я той, хто бачыць. Ідзі перада мною на ўзгорак, каб падсілкавацца сёння са мною. І адпушчу цябе раніцай, і скажу табе ўсё, што ў сэрцы тваім. І аб асліцах, якіх ты страціў 3 дні таму, не клапаціся, бо яны знайшліся. І каму будзе належаць усё найлепшае ў Ізраілі? Ці ж не табе і ўсяму дому бацькі твайго?» Адказваючы ж, Саул сказаў яму: «Ці ж я не баньямінец з найменшага пакалення ізраільскага? І род мой ці не апошні з усіх родаў пакалення Баньяміна? Дык чаму ты гаворыш мне гэтае слова?» І Самуэль, узяўшы Саула і паслугача яго, увёў іх у пакой і даў ім месца на чале запрошаных, бо іх было каля 30 чалавек. І сказаў Самуэль кухару: «Падай тую частку, якую я даў табе, і загадаў, каб ты адклаў яе асобна ў сябе».
А кухар узяў сцягно і хвост і паклаў перад Саўлам. І сказаў Самуэль: «Вось тое, што засталося. Пакладзі перад сабой і еш, бо гэта з прадбачнасці захавана для цябе, калі я паклікаў людзей». І ў той дзень елі Саул з Самуэлем. І сышлі яны з узгорка ў горад, і паслалі Саулу на даху, і спаў ён. І калі раніцай яны ўсталі і ўжо развіднела, паклікаў Самуэль Саула на даху, кажучы: «Уставай, я цябе правяду». І ўстаў Саул, і выйшлі яны абодва, значыць ён і Самуэль. І калі падыходзілі яны да канца горада, Самуэль сказаў Саулу: «Скажы паслугачу, каб пайшоў перад намі». І ён пайшоў. «Ты ж зараз трохі спыніся, каб я сказаў табе слова Господа».